Тетяна Мархель – это дзяўчынка, якая купила себе чемодан пасля 10 гадоў ў вучобу у школе. Села ў аўтобус, канешне, чемодан, ён так пах такі быў у яго. Вот так, які ён быў свет, які ён мне здаваўся. Мне здаваўся, конечно, нешта незвычайна абсалютна. Не тое, што моя вёска, не тое, што моя там скаціна, якую я пасвіла да 16 гадоў. Ну, усё не тое. У Брюсселі, калі сустрэліся з маладымі гледачамі, мне сказалі, што такое Беларусь, вы што-небудзь скажыце, паспявайце. Я ім паспявала люлі, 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 калыханку. Прыляцелі гулі. А яны мне адказ паспявалі фламандскую калыханку. Вот цяпер я не ручаюся, што дакладна. Слаб, кэнці, слаб, ля-ля-ля-ля-ля. Оказывается, тое, што ад'язджала я з пустым чемоданом, ён быў не пусты. Там было столькі песень, столькі шораху, столькі сонца, ветра. І аказалася, што менавіта гэта стала маёй асновай акторскай, жыццёвай. Ой, аднойчы трэба было ў тэатр ісці, і не прыйшла нянька. А праз паўгадзіны пачатак спектаклю ў Віцебску. Муж пайшоў, а я чакаю, всё, няма, паўгадзіны асталося. Я толькі магу дабегчы да тэатра, даехаць трамваем. Я вышла на прыпынак трамвайны, стала і сказала жанчыны, дапамажыце мне, прыйдзіце, пасядзіце 3 гадзіны з дзецьмі, я заплачу. Цяпер бы я б, напэўна, так ніколі не зрабіла. Другі час, другія адносіны паміж людзьмі. А тады я выйшла, і вы думаеце, я баялася? Прыйшла жанчына, пасядзела, всё. Баялася, я нават не падумала, што не можа здарыцца. Паніка, ну, не ведаю. Ну, вот так, што было вучыць, вот так я вучыла дзяцей. Не, чаму, конечно, вучыла, што-то рабіла. Ну, як усе людзі, як усе жанчыны. Менавіта ў ролях трэба было столькі пражыць, папрацаваць, каб зразумець, што гледачу цікава. Цікава гэта вот прасвятленне і гэты крок наперад, прарыў. Я думаю, што, ну мне просто жалею майго аптымізму, калі жанчына так, выбачайце, унутрана паказвае фігу сваім непрыемнасцям. І вясёлая я з песняй адыходжу са сцэны, заўсёды аплодысменты, таму што людзі прысутнічаюць пры тым, што жанчына унутрана перамагла свой нейкі настрой, усё. Ну, увесь Божы свет ён заўсёды асвятляе душу. Чалавечы не заўсёды. Ну, я чалавек, тоже, напэўна, не ўсім асвятляю шлях. Але Божы свет, безумоўна. Мы яшчэ не зусім яго сапсавалі, дзякаваць Богу.